Прывітанне, сябры. Сёння незвычайны выпуск з-пад зямлі, і гэта будзе дакладна самы глыбокі выпуск. Спускаемся ў старыя бункеры і паспрабуем нешта тут пазняць і расказаць вам цікавую гісторыю. Пад зямлёй на глыбіні каля 40 метраў хаваецца грандыёзны аб'ект часоў другой сусветнай барышынская пятля. Гэта пятля частка вялізнага абарончага комплексу. На відарысе ён пазначаны ружовым колерам. Пасярэдзіне паміж рэчкамі Варта і Одра. Мы шпацыруем па маршруце каля 2 кіламетраў. І гэта толькі частка абарончай сістэмы, якая цягнецца на дзесяткі кіламетраў. Вось яшчэ на адным відарысе прыведзена схема комплексу. Немцы будавалі яго яшчэ з 30-х гадоў, каб абараніць мяжу рэйха. Уражвае. Але, як гэта часта бывае, усё пайшло не паводле плана. Калісьці тут былі казармы з прадуманай сістэмай вентыляцыі, генератары, склады са зброяй, асобныя залі для танкаў і нават чыгунка. Планавалася, што гэта будзе непрыступны ваенны цэнтр. Але важнай ролі ў абароне ён не сыграў. Савецкая армія выйшла на лінію абароны ў студзені 45-га, перш чым немцы паспелі разгарнуць войскі. І ўсё гэта апынулася непатрэбным. Ад немцаў засталіся толькі пустыя скрыні ды золата. Я праверыў, яно не сапраўднае. Цяпер тут жывуць кажаны, цэлая калонія рэдкіх відаў кажаноў. Зімой ім тут камфортна, таму некаторыя часткі тунэляў закрыты для наведавання. Дзе-нідзе на сценах мы таксама бачылі гэтых істотаў. Вось, цэлая сям'я. Падчас экскурсіі мы нават спыніліся ў вялізнай зале для танкаў і снарадаў, каб гід змайстраваў нам папяровых кажаноў. Вось такі хендмейд. Давай. И подписывайтесь на Инстаграм и наш YouTube. Пад зямлёй халодна, каля плюс 10. Усё выглядае як у фільмах. Доўгія тунэлі, цішыня, месцамі чуваць кроплі вады. Магчыма, на наступным раху вас чакае нехта сякерай. Ну, прынамсі, я так уяўляю сабе фільмы жахаў. Але тут не так і страшна, бо, па-першае, з вамі дасведчаны гід, а па-другое, усю гэтую атмасферу разбаўляюць файныя малюнкі ды подпісы на сценах. І кожны з іх мае сваю гісторыю. Вось, напрыклад, карова ў ботах. Ілюстрацыя таго, як мясцовыя хавалі кароў ад савецкіх салдат і каб на зямлі не было бачна іх слядоў, абувалі кароў у боты. Вось такая цудоўная гісторыя. Школьнае месца. Спадзяюся, што вам таксама спадабалася. Ставце падабайку, подписывайтесь на канал і да новых падарожжаў.